Казочки з альтаночки. Вітаю вас, мае зярняткі. З вамі зноў Смешка і час казкі. Груфала. Па лесе мышаня гуляла. Ліса якраз бяжыць. Вядома ўсім, што значыць, калі жывот вурчыць. Пайшлі са мной, маленькі, у норку да мяне. Паснедаем, і час наш цудоўна праміне. Пі-пі, прабачце, цётухна ліса, сказала мышаня. Я снедаць буду з Груфала. Вы снедайце адна. Што там яшчэ за Груфала? Якое ёсць яно? О, гэта вельмі буйны звер. Ён сябра мой даўно. Ёсць іклы ў яго, і кіпцюры даўжэзныя, і процьма востранькіх зубоў у пашчы велічэзнай. О, вой, а вы сустракаецеся дзе? Ды проста ля той горкі. Дарэчы, ён аматар ліс з прыправай, каб не горкай. З прыправай, каб не горкай? О, не да хаты трэба мне, бывай жа, мышанятка. Ліса ў лес як шмыгне. Па лесе мышаня гуляла. Сава якраз ляціць. Ну, вядома ўсім, што значыць, калі жывот вурчыць. Ляцім са мной, лёгонькі, дупло маё, ляцім. Накрыты стол абедзены, за ім і пасядзім. Пі-пі, прабачце, цётухна сава, сказала мышаня. Я паабедаць з Груфала паабяцаў зарання. Што там яшчэ за Груфала? Якое ёсць яно? О, гэта вельмі буйны звер, ён сябра мой даўно. Нажышчы, як слупы, і кіпцюры ў рад. Бародаўка на носе, бародаўцы той яд. А, вы сустракаецеся дзе? А, ну, вонь там, за той крынічкай. Дарэчы, ён аматар соў пад соусам чарнічным. Пад соусам? Ой, слухай, спяшаюся, шмат спраў. Бывай жа, мышанятка. Савы і след прапаў. Ха, дурненькая сава, не ведае нічога. Няма ніякіх Груфала. Я выдумаў такога. Па лесе мышаня гуляла. Змяя якраз шуршыць. Вядома ўсім, што значыць, калі жывот вурчыць. Пайшлі са мной, мягенькі, дамоў, дамоў пайшлі. Там зможам павячэраць цудоўна я і ты. Пі-пі-пі. Прабачце, цётухна змяя, сказала мышаня. Я павячэраць з Груфала паабяцаў зарання. Што? Якое Груфала? Якое ёсць яно? О, гэта вельмі буйны звер. Ён сябра мой даўно. Агнём палаюць вочы, язык чарней чарніцаў, у шыпах ліловых спіна, від не для баязліўцаў. Ша, вы сустракаецеся дзе? А ну вось тут на сажалцы, тут блізка. Дарэчы, ён аматар змей, падобных на сасіскі. Сасіскі? Ты гаворыш? Час мне паўсці ў ложак. Бывай жа, мышанятка. Змяя ўцякла без ножак. Ха, дурненькая змяя, не ведае нічога. Ой, дзякуй, выдумка моя. Ох, дзякуй, Груфала. Ой, як гэты звер страшэнны сюды патрапіў. Ах, якія іклы вострыя. І паша проста жах. Нажышчы, як слупы, і кіпцюры ўрад, пародаўка на носе, пародаўцы той яд. Агнём палаюць вочы, язык чарней чарніцаў, в шыпах ліловых спіна. Ох, від не для баязліўцаў. Ой, мама, гэта ж Груфала, яно мяне панюфала. О, ежа, кажа Груфала, сама ідзе ў рот. Я пакладу цябе на хлеб, і выйдзе бутэрброд. Пі-пі, мяне на хлеб? Ды я такі, сказала мышаня. Я люты звер. Мяне баяцца як агня. А ну пайшлі са мной. Убачыш зараз ты, як ад мяне усе звяры кідаюцца ў кусты. Ну што ж, ха-ха, вядзі, зірну, не пабаюся. Ты проста спераду ідзі, а я ззаду паплятуся. Па лесе крочаць удваіх спакойна і павольна, як раптам улавіў іх слых, шыпіць хтось няўлоўна. Змяя, змяя, сказала мышанятка. О, не бачыліся мы 100 год. З табой усё ў парадку? Змея сказала: мамачкі, ратуйце, каравул. Вгару бярвення запаўзла, і толькі хвост мільгнуў. Ну як? спытала мышаня. Што скажаш ты цяпер? Так гэта надта дзіўна, страшэнны, кажа звер. Вось цераз лес зноў ідуць павольна крок за крокам, як раптам на галінцы завухаў нехта збоку. О, дык гэта ж цётухна сава, усклікнуў мышанятка. Вітаю, што чуваць у вас? Ці ўсё ў вас в парадку? Сава сказала: бацюхны, ратуйце, не магу. Схавала дзюбу ў дупле і болей ні гугу. Ну як? спытала мышаня. Што скажаш ты цяпер? Так гэта надта дзіўна, страшэнны, кажа звер. І вось ізноў ідуць яны. Куды? Ніхто не ведаў. Аранжавая пляма мільгнула паміж дрэваў. «Вітаю, цётухна ліса!» — усклікнуў мышанятка. «Чаго у госці не ідзеш? Што, іншых шмат заняткаў?» А ліса сказала: «Гэта ён! Ратуйце, няма сілаў!» І імгненна юркнула ў норку. Секунды ёй хапіла. «Ну вось, — сказала мышаня, — прымі цяпер на веру, што ў лесе цэлым за мяне страшней не ўбачыш звера. Але ж я есці захацеў. А мой рэцэпт улюблённы якраз жаркое з груфала. Пайду згатую дома». «Жаркое з груфала? Ой, дык гэта якісьці страшны сон». І звер пусціўся на ўцёк. Гушчар схаваўся ён. А мышанятка на пяньку арэшкамі хрумсціць. О, нарэшце у кагосьці жывоцік не бурчыць. Конец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!